Адкуль я тут узяўся і калі радзіўся, ніхто ды я сам добра не ведаю. Хто жа гэта гаворыць? Помню толькі з маленства суседства шмат меў. Маці родная, як жа гэта можа быць, каб дрэва гаварыла? Цэлыя ваколіцы, зграбныя елачкі, сасонкі, асінкі, пашаптункі. Але што гэта ўспамінаць? Ляцелі годы, як вашы ляцелі дні, змяніліся векі, як вашы годы, а я стаяў і рос, крапчэў. Так вякі ішлі. Астаўся, як видиш, адзін я. Паглядзі, такі гонкі, такі крэпкі здалёку выдае лес. Цяпер глянь на мяне. Пастухі бока смалілі, людзі кароў скрэблі, колькі засукоў павыразалі. Лісты, жалуды і тыя ж год падбіраюць, усё каб толькі сабе карысць мець. А ці падумалі, што стары ўжо я, пакалечаны, веку дажываю, а ніводзін жалудок мой не ўзрос. Сохну ўжо я, каб хоць вадзіцы год далі вы мне засілку, вадзіцы чысты, здаровы. Можа б я вам новае пакаленне пакінуў. Дзіцятка, так даводь жа мяне цяпер гэтай вадзіцы. Пашукай, прынясі карэнчыкі мои бедныя падлі. Добренька, дзядулечка. Схожу, прынясу, хіба згіну. Очі окутав дим, спи мене бачим сни. Ми прочнемся іншими на глибині, де мой апошній дом стане таким чужим. Ми прочнемся іншими на глибині. Ці не ведаеш, бабулька, а тут вода чыстая? Чистенькая, сыночек. Адкуль ты, бабулька, і як завешся? Тутейше, а зовуть мене праца, сынок. А хіба гэта не пот, бабулечка? Правда, паўнюсенька возера людского поту. А на што ж ты зямліцу ў возер кідаеш? Глибокае яно, а трэба, каб заўсёды поўнае было. Як засыплю зямліцай, і мала поту трэба будзе людзям ліць. А ці ведаеш, бабулька, дзе вадзіцу мне дастаць? Туды ідзі. Здзівіўся я, але не было калі распытвацца, і пабег я далей. Пі, сыночку, водицы, досі ти її вже напився. Хто ти, бабулечка? Бяда, синку, бяда. А що ти тут робиш, бабулечка? Глянь, огонь горить. День і ноч наливаю сльози з гэтага возеру, каб высохли. А куди мені, бабулечка, ісці, каб водиці чисто знести?
туди йди. Як нам справиться, розкажи мені, як нам справиться, допоможи мені. Засталося ловить холодний подих, моє розгубленной весни. Бабулечка, дай напиться. Боже, окутав дим, і мені бачим сни, ми прочнемся іншими. Людская гэта кроў. І вось мушу ўсё возера вынесці і зямліцу паліць.